Спадарня амбасадарка, вялікі дзякуй за згоду сустрэцца з радыё Свабода напрыканцы году. Мы гаворым з вамі пасля таго, як толькі што былі абвешчаныя бесчалавечна жорсткія прысуды 6 палітзняволеным: Ціхановскаму, Лосіку, Статкевічу, іншым. Калі б вы маглі да іх звярнуцца, што б вы сказалі? Thanks very much. It's really a pleasure for me to be with Radio Free Europe, Radio Liberty today to talk about these questions. If I could address the individuals who were sentenced yesterday, I think what I would want to convey is just how much... Калі б я магла звярнуцца да людзей, якім учора былі абвешчаныя прысуды, я думаю, што хацела б сказаць ім пра вялікую салідарнасць з іх справай, вялікую салідарнасць з боку Захаду, Злучаных Штатаў, партнераў у Еўрапейскім звязе, Великабрытаніі, Канады. Пра сапраўднае разуменне таго, наколькі несправядлівыя гэтыя прысуды, наколькі яны абуральна жорсткія і бязлітасныя. Сказаць ім пра тое, што іх справа асуджаных учора і тых больш чым 900 палітвязняў, якія застаюцца за кратамі ў Беларусі, дае імпульс нашай палітыцы санкцыяў. І сапраўды, прынамсі ў выпадку Вашынгтону, прымушае нас засяродзіцца на пытанні, што яшчэ трэба зрабіць дзеля таго, каб змяніць сітуацыю, дамагчыся прарыву ў сітуацыі ў Беларусі. On what more is needed in order to change this situation, to break through this situation in Belarus. Сёлета вы сустракаліся і шмат разоў размаўлялі з сем'ямі палітзняволеных. Што бы вы маглі сказаць ім, усім, хто чакае? Yes, the families of the political prisoners are such an important component of this, and I will tell you that our regular engagement with those families, whether they are inside of Belarus or whether they are outside, Так, сем'і палітзняволеных вельмі важны кампанент гэтай тэмы. Мы мелі рэгулярныя кантакты з гэтымі сем'ямі і ў Беларусі, і па-за яе межамі. І мы разумеем, я асабіста разумею, наколькі страшны быў дзень прысуду для сем'яў асуджаных. Але зноў жа, больш за 900 сем'яў перажываюць цяпер розныя стадыі: арышт, суды, прысуды, зняволенне. Найперш я хачу прызнаць, што трываласць і сіла духу гэтых сем'яў проста неверагодныя. Ці гэта каментар Святланы Ціхановскай, якая кажа, што прысуд матывуе яе думаць, што яшчэ яна можа зрабіць, або рэакцыя сем'яў у самой Беларусі, якія таксама кажуць, што не страчваюць надзеі. Так важна, што гэтыя сем'і захоўваюць надзею. Яны спадзяюцца, што ўрэшце гэта скончыцца. Яны ў гэта вераць, і іх вера, іх трываласць дапамогуць іх блізкім перажыць тыя цяжкія часы, якія іх чакаюць. That they believe in that because it is their belief and their resilience that will help their loved ones get through this very difficult period that they will face. Спадарня Фішер, гэты год для вас пачынаўся як для амбасадаркі, а сканчаецца ў званні спецыяльнай пасланніцы. Што гэта азначае? Пашырэнне вашых паўнамоцтваў ці, наадварот, змяншэнне? Well, it does mean shifting to a bit of a different mission. At the beginning of the year, I was hopeful. I was hopeful that I would be at work at this end of the year. Так, гэта ў нейкім сэнсе засяроджанне на крыху іншых задачах. На пачатку году я мела надзею, што да канца году я ўжо буду працаваць у Менску, і што сітуацыя ў Менску будзе зусім не такая, як сёння. Вядома, адбылося сапраўднае пагаршэнне нашых двухбаковых дачыненняў. Але ў выніку таго, што здарылася, мы насамрэч пашырылі нашы дачыненні. Цяпер Беларусь як бы існуе і па-за сваімі межамі. І ў маёй якасці спецыяльнай пасланніцы я прысвячаю значную колькасць часу каардынацыі дзеянняў з нашымі еўрапейскімі і іншымі партнерамі, якія займаюцца Беларуссю. Я праводжу вельмі шмат часу з лідарамі, актывістамі грамадзянскай супольнасці, праваабаронцамі і незалежнымі медыямі, якія працуюць за межамі Беларусі. І вядома, Вільня, дзе я знаходжуся, зручнае месца для тых, хто вырашае прыехаць з Менску і ўсёй Беларусі дзеля таго, каб пагаварыць з прадстаўніком Злучаных Штатаў пра тое, што цяпер адбываецца. From Minsk and from inside Belarus because they want to have a conversation with the United States about what is happening there. Madam Ambassador, I'm gonna do now something strange. I will take my camera. Я зараз зраблю трохі незвычайную рэч. Я возьму гэтую камеру і пакажу вам нешта ў сваім кабінеце.
Вось сцяг, які вы бачыце, гэта сцяг з амбасады Злучаных Штатаў у Менску. У 2008 годзе амбасадарка Кэрин Стюарт падарыла яго нашаму бюро перад сваім вымушаным ад'ездам з Беларусі. І з таго часу ён быў у нашым офісе. Калі адбыўся напад і разгром бюро, нам удалося ўратаваць гэты сцяг, і цяпер ён у Празе. Чакае вяртання. Я хацеў, каб вы яго пабачылі, бо хачу задаць вам адно канкрэтнае пытанне. Падчас таго крызісу ў адносінах паміж Беларусю і США ішла гаворка пра закрыццё амбасады ў Менску. Ці разглядаецца такая магчымасць цяпер? Is this option on the table now? The question of our bilateral relationship is a very important one. And I will tell you, for the United States, maintaining our presence on the ground in Minsk is important. Пытанне нашых двухбаковых дачыненняў вельмі важнае. Скажу ад імя Злучаных Штатаў. Для нас важна захаваць сваю прысутнасць у Менску. Мы лічым, што, застаючыся на месцы падзеяў у Менску, мы можам рабіць важную працу. Як вы адзначылі, наша праца з палітвязнямі, праца кантактавання з медыямі, нават у такім стане, як яны сёння існуюць у Беларусі, гэта ўсё важна. Гэта і праца, якую мы здольныя рабіць на месцы ў справе падтрымкі амерыканскіх грамадзянаў Беларусі. Гэта важна. Нам важна не разрываць нашы двухбаковыя дачыненні, хоць яны цяпер застаюцца на такім моцна зніжаным узроўні. Гэта сапраўды напружанае дачыненне, і нам трэба быць гатовымі да любога развіцця падзеяў. Гэта ў важнай ступені прычына таго, што мы арганізавалі тут у Вільні аддзел беларускіх справаў, таму што мы таксама разумеем, што праца, якую мы робім звонку, дапаўняе тую, якую нам удаецца рабіць у Беларусі. We do from outside is complementary to the work we are able to do inside of Belarus. Многія памятаюць, як летась дзяржсакратар Майк Пампео гаварыў з Александром Лукашэнкам і паспрыяў вызваленню палітвязня. Сёлета канцлер Нямецчыны Меркель двойчы званіла Лукашэнку. Маё пытанне пра дзяржсакратара Блінкена. Пры якіх умовах цяперашняя амерыканская адміністрацыя магла б напрасткі гаварыць з афіцыйным Менскам? Again, as I've said, we do still maintain a bilateral relationship. So we do have the ability to communicate directly to the regime in Minsk and they to us in Washington. I think for the United States, we are quite open. Зноў жа, як я ўжо сказала, мы захоўваем двухбаковыя дачыненні. У нас ёсць магчымасць кантактаваць напрасткі з рэжымам у Менску і ў яго з намі ў Вашынгтоне. Я думаю, што мы, Злучаныя Штаты, даволі адкрытыя ў пытанні, як мы можам найлепей паспрыяць, каб забяспечыць безумоўнае вызваленне ўсіх палітычных вязняў. Што мы сабе добра ўсведамляем, дык гэта тое, што нельга заўчасна ўступаць у працэс, які прывёў бы да вызвалення толькі некалькіх палітзняволеных, пры тым, што за кратамі надалей заставаліся б. Зноў жа, гэтыя лічбы такія вялікія, іх цяжка сабе ўявіць. Здаецца, Святлана Ціхановская гаварыла на гэтую тэму, здаецца, на мінулым тыдні, пра тое, як гэта цяжка ўсвядоміць, што больш за 900 чалавек і іх сем'і былі так моцна закранутыя гэтым палітычным крызісам у Беларусі. Вось жа мэтай Злучаных Штатаў застаецца вызваленне ўсіх палітычных зняволеных. Мы хочам надалей на гэтым засяроджвацца. Я ведаю, што столькі нашых партнераў падзяляюць з намі гэтую засяроджанасць, і мы разам з імі будзем працаваць над тым, каб забяспечыць безумоўнае вызваленне палітвязняў і скончыць палітычны крызіс у Беларусі. To see how it is we can secure that unconditional release and help end this political crisis in Belarus. There were a number of political news which made headlines in international. Спадарня Фішер, сёлета было шмат крызісных навінаў, якія прыцягнулі ўвагу міжнародных СМІ да Беларусі. Гэта і выкраданне самалёта Ryanair, арышты, суды, катаванні, гвалт супраць мірных людзей, які многія называюць тэрорам. Асобна стаіць гэтак званы крызіс мігрантаў, які выклікаў трывогу і драматычны адказ краінаў еўразвязу і крытычную рэакцыю некаторых міжнародных праваабарончых арганізацыяў. Амерыканскі ўрад таксама сутыкаўся з шэрагам праблемаў з нелегальнай міграцыяй. У чым вы бачыце падабенства ці розніцу ў гэтых выпадках? What is the same in your view? What is different in these cases?
in my view, what separates the crisis that we have seen over recent weeks and months is just. На маю думку, што адрознівае гэты крызіс, які мы назіралі апошнія тыдні і месяцы, гэта тое, што яго загадзя спланаваў Лукашенка і ягоны рэжым. Яны актыўна заахвочвалі неабароненых людзей з Блізкага ўсходу, іншых краінаў ехаць у Беларусь з фальшывымі абяцаннямі, што тыя трапяць у еўразвяз. Той бяздушны падыход да жыццяў тых людзей, які, на маю думку, нагадвае такі самы бяздушны падыход і да сваіх уласных грамадзянаў у Беларусі. Вось тое, што насамрэч адрознівае гэты крызіс ад іншых. Я думаю, што тут выявілася памылковае разуменне, што такое Еўропа. Салідарнасць і еднасць Еўропы ў гэтым крызісе былі надзвычайна важныя, бо гэта не толькі межы Польшчы і Літвы, гэта перш за ўсё межы Еўрапейскага звязу. І калі мы гаворым пра мігранцкі крызіс, гэта належыць да кампетэнцыі Еўразвязу. Гэта яго крызіс. І я лічу, што Еўропа праявіла надзвычайную салідарнасць з Польшчай, Літвой і Латвіяй, краінамі Еўразвязу, якія мяжуюць з Беларуссю. Belongs to the European Union. This is their crisis, and I think that Europe has shown a tremendous solidarity with Lithuania, Poland, and of course Latvia as the other EU member state that borders Belarus. Але я не хачу прымяншаць важнасць іншых падзеяў, пра якія вы згадалі. Інцыдэнт з рэйсам Ryanair беспрэцэдэнтны ў гісторыі цывільнай авіяцыі з гледзяча пагрозы для пасажыраў. Я ведаю, гэта адбылося ўжо 6 месяцаў таму. З таго часу ў Беларусі адбылося шмат абуральных рэчаў. Але важна не забывацца пра той факт, што двое пасажыраў дагэтуль так і не даляцелі да пункту прызначэння і застаюцца вязнямі беларускіх уладаў. And remain in the custody of the Belarusian authorities. Што да іншых інцыдэнтаў, якія вы згадалі, катаванні і іншыя, сапраўды, такі ўзровень рэпрэсіяў нагадвае савецкую мінуласць, яе найгоршыя часы, і ад гэтага нікуды не падзецца. Таму для нас у Злучаных Штатах у канцы сёлетняга году пара крытычна ацаніць бягучую сітуацыю і вярнуцца да разгляду сапраўдных прычынаў усяго гэтага. Палітычнага крызісу, які працягваецца ў Беларусі, унутранага палітычнага крызісу, які вырашыцца толькі тады, калі рэжым уступіць у канструктыўны дыялог з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, каб урэшце ў краіне прайшлі новыя выбары пад міжнародным назіраннем. One of the things which is maybe common in some post-Soviet societies. Адна рэч агульная для шмат якіх постсавецкіх краінаў, такіх як Расія, Беларусь, гэта падазрэнні і варажнеча да ўсяго замежнага. Замежныя агенты, так цяпер называюць журналістаў свабоды ў Расіі. У Беларусі, калі арыштоўваюць, затрымліваюць людзей, ці не першае абвінавачанне, вы атрымліваеце грошы ад Амерыкі, ад Захаду. Вось я хацеў бы пагаварыць з вамі трохі пра заходнюю дапамогу беларускай грамадзянскай супольнасці. Што ўдалося, а што не сёлета? How would you say what are the achievements here and what are the main problems? So, Belarusian civil society has been under attack in 2021 in really incredible ways, and I think it's important to acknowledge Беларуская грамадзянская супольнасць у 2021 годзе стала аб'ектам самых неверагодных нападаў. І, на маю думку, важна адзначыць трываласць, творчы падыход, вынаходлівасць у працы тых, хто працягвае свае намаганні ў Беларусі і за яе межамі. Нам вельмі важна не трапіць у пастку згаданых вамі наратываў. Гэтыя арганізацыі беларускія, іх дзейнасць скіраваная на тое, каб палепшыць жыццё беларусаў. Дапамога, якую яны, магчыма, атрымліваюць звонку, даецца ім выключна дзеля таго, што рэжым унутры Беларусі не дазваляе, каб гэтыя сродкі паступалі ад беларускіх прыхільнікаў іх праваабарончым арганізацыям, бо рэжым закрыў гэтыя арганізацыі. Так што, на маю думку, Захад можа рабіць больш для падтрымання іх місіі. Але перш за ўсё я хачу адзначыць, што гэтыя арганізацыі беларускія паводле паходжання. Імі кіруюць беларусы, яны працуюць для беларусаў. Што да
аб'ёму дапамогі, якую яны атрымліваюць ад захаду, вядома ж, Злучаныя Штаты падтрымліваюць некаторыя арганізацыі, але існуе таксама шмат арганізацыяў, як прыватных, так і дзяржаўных, якім бы хацелася бачыць павагу да фундаментальных свабодаў у Беларусі, і яны дзейнічаюць у падтрымку больш талерантнага і свабоднага грамадства ў Беларусі. Private as well as government organizations that want to see fundamental freedoms recognized and those rights honored inside Belarus, and working in support of a more tolerant and more free society inside Belarus. Наколькі вядома, амбасада ў Менску страціла значную частку сваіх магчымасцяў. Скасаваны дэпартамент амерыканскай міжнароднай дапамогі на патрабаванні беларускага боку і аддзел грамадскіх сувязяў. Як гэта паўплывае на магчымасць аказваць дапамогу? You know, it's really interesting to me that for all of the accusations of Western manipulation or accusations of Western direction of these efforts, I think it's really important to acknowledge that the American embassy inside Belarus has been one of the smallest. Мне вельмі цікава, што пры ўсіх тых абвінавачаннях захаду ў маніпуляцыях, ва ўмяшанні ў мясцовыя падзеі, ў кіраванні імі, і гэта вельмі важна адзначыць, амбасада США ў Беларусі была адной з самых маленькіх у свеце і працавала з неадэкватна малымі магчымасцямі і рэсурсамі на працягу амаль 15 гадоў. Прычынаю былі абмежаванні, якія наклаў на нашу дзейнасць рэжым. Але дзеля таго, што мы захоўвалі прысутнасць на месцы, мы перажылі яшчэ адзін перыяд, калі рэжым спрабаваў яшчэ болей абмежаваць нашы магчымасці кантактаваць з беларусамі на месцы. Закрыўшы офіс міжнароднай дапамогі і аддзел грамадскіх сувязяў, яны спрабуюць абмежаваць амерыканскую дзейнасць, скіраваную на пашырэнне кантактаў між людзьмі, абмен інфармацыі, развіццё элементаў грамадзянскай супольнасці. Што мы ясна разумеем у Вашынгтоне і тут, у Вільні, мы будзем працягваць нашу працу, мы будзем рабіць тое, што можам, з тымі, з кім можам. Закрыццё нейкай установы не азначае спынення нашай працы. І пакуль крызіс у Беларусі будзе працягвацца, мы будзем больш вынаходлівымі, мы будзем працаваць яшчэ болей. The closure of a facility does not represent the end of our efforts. And again, as the crisis persists on the ground inside Belarus, you know, we will continue to get more creative. We will continue to do more. That's, of course, very reassuring for many people to hear. But some members of the opposition Гэта вельмі важна пачуць для многіх. Некаторыя актывісты апазіцыі цяпер напрыканцы году выказваюць засцярогі, што акт аб дэмакратыі Беларусі не меў такога ўплыву на падзеі, як чакалася. Гэты акт, як і акт Магніцкага, дарэчы, не ўключаны ў сёлетні амерыканскі бюджэт. Як гэта паўплывае на праваабаронцаў, незалежныя СМІ, дэмакратычных актывістаў у наступным годзе? What does it mean for the human rights going forward? So here we are at the end of 2021, a year after the passage of the 2020 Belarus Democracy Act. And I'll tell you, I believe the Belarus Democracy Act came at the right time for us in the United States in terms of guiding our efforts. Цяпер канец 2021 году. Прайшоў год ад прыняцця акту аб дэмакратыі ў Беларусі. І я веру, што акт быў прыняты ў патрэбны момант для нас у Злучаных Штатах, у сэнсе задання кірунку нашай працы. Мы ў Злучаных Штатах перажылі свае палітычныя змены, і гэтая падтрымка абедзвюма партыямі справы свабоды ў Беларусі была надзвычай важная для фармавання праграмы нашых дзеянняў і маіх дзеянняў, бо я ў тым часе заступіла на пасаду прызначанай амбасадаркі. Таму я хочу падкрэсліць асобна, якую важную ролю адыграла кіраўніцтва Кангрэсу США ў пытанні Беларусі. Я разумею, што для тых, хто працуе на карысць больш свабоднай Беларусі, ніводзін з нашых крокаў не быў дастаткова хуткі. Яны хочуць больш ціску, больш санкцый, больш інструментаў для падтрымкі сваёй справы. І я разумею, што для больш чым 900 палітычных вязняў і іх сем'яў дарагая кожная гадзіна.
Я гэта разумею. Я таксама думаю, што элементы міжнароднай каардынацыі, міжнароднай далучанасці, у тым ліку нашай далучанасці, гэта інструменты за адзін дзень не падрыхтуеш. Таму мы будзем працаваць над тым, каб дзейнічаць хутка, аператыўна, дынамічна, гнутка рэагуючы на развіццё падзеяў на месцы. І мець на ўвазе, што сітуацыя патрабуе неадкладнага рашэння з увагі на палітвязняў. Гэтая сітуацыя надае кірунак нашай дзейнасці ў Беларусі. The urgency of this situation, particularly as it is driven by the cause of those political prisoners, right? To keep that as a driving force between, as that guides us as we act on Belarus. All right, let me a little bit maybe reformulate this thing. Спадарня амбасадарка, наступнае пытанне пра санкцыі. Дакладней, пра крытэрыі іх эфектыўнасці. Гэтае пытанне паўстае, бо расце колькасць палітзняволеных. Крызіс на мяжы з мігрантамі быў арганізаваны рэжымам Лукашэнкі як адказ на санкцыі. І мы бачым канец палітыкі балянсавання паміж усходам і захадам. Лукашенко цалкам заняў пазіцыю Расіі ў канфлікце з Украінай, па Крыме. Ці можна гэткае развіццё падзеяў лічыць таксама наступствам санкцыяў? For me, the sanctions tools, it's important that we gauge their success over time, right? Again, I will tell you, these aren't overnight tools. They don't have an overnight impact. The goal here is to affect the release of political prisoners. Я лічу, што ўжываючы інструмент санкцыяў, важна зрабіць замеры іх паспяховасці з часам. Бо, паўтаруся, гэта не інструмент аднаго дня. Санкцыі не дзейнічаюць імгненна. Мэта тут дамагчыся вызвалення палітвязняў. Амерыканскія санкцыі ў гэтым сэнсе былі дзейсныя ў мінуласці. Мы ўжо раней уводзілі санкцыі і адклікалі іх, калі дамагаліся мэты. І больш не было палітвязняў, якіх рэжым трымаў за кратамі. Гэты інструмент ужо працаваў у Беларусі, але, на жаль, гэта не інструмент імгненнага дзеяння. Але гэта ціск, які з часам павялічваецца. І ад часу выбараў 2020 году мы заўважаем усё большае ўздзеянне санкцыяў, якія прынялі мы разам з еўрапейскімі партнерамі. Асабліва тыя, што былі абвешчаныя намі ў Вашынгтоне 2 снежня і 9 жніўня, маюць найбольшае ўздзеянне з усіх уведзеных дагэтуль санкцыяў, улічваючы запаволенне эканамічнай дзейнасці, звязанай з імі. Але, паўтаруся, важна падкрэсліць, што гэтыя інструменты не даюць вынікаў ужо на другі або трэці дзень. Але мы ўжо бачым уздзеянне ў Менску. Мы ведаем, што санкцыі маюць вынік. І наша задача працягваць, пакуль мы не даможамся вызвалення палітвязняў. We do see an impact in Minsk, and we do know that they are having an effect. So the challenge for us is how we drive that towards the release of those political prisoners. Міністр Макей заяўляў, што Беларусь можа страціць дзяржаўнасць праз санкцыі. Гэты аргумент падзяляецца і часткай апазіцыі. Як вы думаеце, ці магчыма знікненне Беларусі з мапы дзяржаваў Еўропы і з'яўленне на мапе Расійскай Федэрацыі? І якая была б пазіцыя Амерыкі? Certainly, the question of Belarus's sovereignty and independence is one of great importance to the United States. It is an unmistakable part of Lukashenko's 27 years. Бясспрэчна, пытанне суверэнітэту і незалежнасці Беларусі надзвычай важнае для Злучаных Штатаў. Без ніякага сумневу, усе 27 гадоў свайго знаходжання ва ўладзе Лукашенко саступаў і здаваў Расіі суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Увесь час ягонай улады мы бачым, што пры выбары паміж суверэнітэтам Беларусі і захаваннем улады ён кожны раз выбірае не Беларусь, а захаванне улады. Таму мы спадзяемся, што вырашаючы палітычны крызіс у Беларусі, мы ўрэшце дапаможам забяспечыць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі на гады, на пакаленні наперад. Спадарня амбасадарка, мы паведамілі нашу аўдыторыю пра размову з вамі, і нашыя чытачы і гледачы даслалі некалькі пытанняў наўпрост да вас. Я іх агучу. Першае пытанне пра амерыканскія візы. Ці стане прасцей іх атрымліваць?
Belarusians in 2022? It's a really important question, and I know that Гэта сапраўды важнае пытанне, і я ведаю, што чакаюць вырашэння велізарнае мноства заяваў на дазвол уезду ў ЗША. Прычына тут перадусім у каранавірусе і звязаных з ім абмежаваннях. На жаль, на сітуацыю з пандэміяй і скарачэннем паездак наклаліся абмежаванні ў працы нашай амбасады. І таму ў нас цяпер надзвычай абмежаваныя магчымасці ў выдачы візаў. Мы будзем рабіць усё, што можам, каб падтрымліваць сувязі паміж людзьмі. Але, як я ўжо казала раней, рэжым робіць усё магчымае, каб гэтага не дапусціць. Так што, на жаль, і ў новым годзе ў нас і надалей будуць вельмі абмежаваныя магчымасці выдаваць візы для наведнікаў ЗША. Right now, unfortunately, for the near term, I think we will continue to have very limited ability to process visas for visitors. Яшчэ одно пытанне ад аўдыторыі. Злучаныя Штаты падтрымліваюць Украіну. А як у палітычных колах ЗША балансуюць пытанні Украіны і Беларусі? Our support for Ukraine's sovereignty and independence and territorial integrity has been so clearly enunciated, I think, in recent weeks as we have seen this growing threat on Ukraine's borders. Наша падтрымка суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны была ясна выказаная за апошнія тыдні па меры ўзрастання пагрозы на межах Украіны. Нашу падтрымку ўкраіне шмат у чым стымулюе тое самае, што дае нам імпульс і для падтрымкі Беларусі. Гэта наша жаданне, каб Беларусь магла прымаць свае рашэнні ў выбары сваёй улады, каб беларускія ўлады былі падсправаздачныя сваім грамадзянам, каб яны мелі свабоду карыстацца асноўнымі правамі, гарантаванымі ім як грамадзянам краіны-удзельніцы АБС. Так што сітуацыя ва ўкраіне, вядома ж, цяпер прыцягвае максімум увагі. Але гэта таксама не значыць, што мы не можам надалей засяроджвацца на тым, што адбываецца ў Беларусі. But it also doesn't mean that we are not able to continue to stay focused on what is happening in Belarus. The next two questions from the audience are... Зноў пытанне ад аўдыторыі. У свой час Злучаныя Штаты прызналі тэрарыстычнай дзяржаўную арганізацыю ў Іране, рэвалюцыйную гвардыю. Ці могуць Злучаныя Штаты прызнаць хаця б адну арганізацыю ў Беларусі тэрарыстычнай, напрыклад, ГУБОПІК? The same way? I think the question of a terrorist label is one worth pursuing. It's one worth considering. And I certainly wouldn't take it off the table. Ultimately, I'll tell you. Думаю, што прызнанне некага тэрарыстам вартае разгляду. Я б не прыбірала яго з парадку дня. Калі мы разглядаем пытанне санкцыяў і тых, супраць каго яны скіраваныя, мы гэта абмяркоўваем. Але я сама сабе задаю такое пытанне: што нам гэта дасць? Куды гэта нас прывядзе, як паўплывае на сітуацыю ў Беларусі? Ці наблізіць гэта нас хоць на крок да вызвалення палітвязняў? Часта я кіруюся гэтым, калі разглядаю гэтыя пытанні. Але ў выніку нашай нязменнай мэтай застаецца прывесці ўлады да канструктыўнага дыялогу з дэмакратычнымі сіламі ў Беларусі і за яе межамі і прыйсці да новых выбараў пад міжнародным назіраннем. Так што я б не здымала гэтую тэму, але па сутнасці згаданыя пытанні ўплываюць на тое, як мы ўжываем гэты інструмент. I certainly wouldn't take anything off the table, but fundamentally it is that kind of question that drives how we think about that kind of a tool. Another question. New US sanctions went into effect. Пакет санкцыяў США набыў сілу 8 снежня, нагадваюць нам нашыя чытачы. Чаму дагэтуль банкі з санкцыйнага спісу праводзяць аперацыі ў далярах США? Чаму амерыканскія карпорацыі купляюць рэкляму на тэлебачанні, якое транслюе фейкі і катаванні людзей? I'm going to leave the question of sanctions enforcement to my Treasury colleagues who are expert in these questions. I will tell you that we have a robust set of tools for sanctions enforcement.
Я пакіну пытанне выканання санкцыяў маім калегам-фінансістам, экспертам у гэтым пытанні. Я вам скажу, што мы маем надзейны набор інструментаў для праверкі выканання санкцыяў. Мы уважліва правяраем усе паведамленні пра парушэнне рэжыму нашых санкцыяў і будзем рабіць гэта надалей. Ваш чытач асобна спытаў пра сацыяльныя сеткі ў ЗША і іх рэкламную палітыку. Магу запэўніць, што мы актыўна займаемся гэтым пытаннем і спадзяемся забяспечыць, каб тыя відэаролікі не ўжываліся ў рэкляме. Гэта складанае пытанне для Злучаных Штатаў. Сацыяльныя сеткі – гэта прыватныя кампаніі. Мы з імі гэта абмяркоўваем і выпрацуем рашэнне. Discussions with them, and we will work through a process in doing so. У Злучаных Штатах маюць усе магчымасці супрацьстаяць дыктатарам, заблакаваўшы іх нарабаваныя фінансавыя кашелькі, напрыклад, у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Чаму гэта не робіцца? I'll tell you, when it comes to tools of economic pressure, there isn't anything that is off the table in terms of what we will do. Што датычыць інструментаў эканамічнага ціску, то ніводнае пытанне тут не здымаецца з разгляду. Галоўнае пытанне тут, ці канкрэтны крок набліжае нас да тых мэтаў, якія я пералічыла, або не. Па сутнасці, пакуль працягваюцца рэпрэсіі, не можа быць сумневу, што мы будзем працягваць нашу працу з Еўропай і іншымі партнерамі па ўвядзенні новых санкцыяў, новых інструментаў ціску. Мы будзем працягваць гэта рабіць, імкнучыся змяніць працэс прыняцця рашэнняў на месцы ў Менску. І зноў яшчэ адно апошняе палітычнае пытанне ад аўдыторыі. Ці не лічыце вы, што Лукашенко утрымлівае ўладу толькі з-за падтрымкі з боку пуцінскай Расіі? І ці неправільна было б увесці санкцыі, перш за ўсё, у адносінах да Расіі з улікам ролі Масквы ў Беларусі? Russia's role inside Belarus can't be understated. Russia's role is incredibly important. There are deep and abiding ties between Belarusians and Russians at all levels. Ролю Расіі ў Беларусі нельга недаацэньваць. Роля Расіі неверагодна важная. Існуюць глыбокія і трывалыя сувязі паміж беларусамі і расейцамі на ўсіх узроўнях. Сямейныя сувязі, калегі, сябры і, вядома ж, на ўзроўні ўлады. Пытанне, ці Масква будзе і надалей падтрымліваць кіраўніка, які так груба парушае правы сваіх грамадзянаў. Ці будзе надалей гэта рабіць нават ва ўмовах глыбокага палітычнага крызісу, створанага Лукашэнкам і яго прыхільнікамі? Ці Масква вырашыць падтрымаць беларусаў, якія дамагаюцца, каб іх голас быў пачуты? Гэта важнае пытанне, якое трэба задаць Маскве. Is an important question, and it's an important question to ask those in Moscow. Madam Ambassador, this very difficult year is coming to an end. Спадарня амбасадарка, на заканчэнне, гэты цяжкі год падыходзіць да канца, і перад канцом году, што вы маглі б пажадаць нашай аўдыторыі, людзям у Беларусі у 2022 годзе? Our audiences, to people in Belarus going forward for 2022. So my wish for Belarusians in 2022 is Маё пажаданне беларусам у 2022 годзе будзе збольшага такое самае, як і шмат іншым людзям ва ўсім свеце. Хай у 2022 годзе ў іх будзе мір і працвітанне. Хай сем'і палітзняволеных аб'яднаюцца з сваімі блізкімі. Хай аб'яднаюцца сем'і і тых, хто быў вымушаны пакінуць краіну. Спадзяюся, што яны аб'яднаюцца ў Беларусі. Я бачу, як шмат тым людзям, што працуюць за межамі Беларусі, значыць іх бацькаўшчына, і як яны хочуць вярнуцца дадому ў Беларусь. Я веру, што ў 2022 годзе гэта стане магчымым. Я веру, што ў 2022 годзе мы дапаможам Беларусі пераадолець палітычны крызіс і знайсці шлях наперад, пры якім быў бы пачуты голас грамадзянаў Беларусі. Улады былі б падкантрольныя, а ўсе палітвязні былі б вызваленыя. Вось маё пажаданне на 2022 год. So that is my wish for 2022.